Госці пачулі музыку Вердзі, Пучыні, Даніцэці. Дырыжор Мішэль Эльмур, прадстаўнік культурнага цэнтра Лівана «Sélection des Arts et des Sciences». Минск и филармония – это высокий уровень культуры. Я очень рад, что Министерство культуры и филармония Минск приглашало нас сюда и исполнять. И я очень рад, очень высокий уровень музыканты. И я очень рад тут в Минск. И не только по культуре, такой город потрясающий, все чисто, порядочный. У суправаджэнні аркестра на сцэне выступілі салістка Вялікага тэатра Беларусі, лаўрэат міжнародных конкурсаў Ірына Кучынская і прадстаўнік культурнага цэнтра Лівана «Sélection des Arts et des Sciences», саліст Элія Франсіс. Выканаўцы выступілі не толькі сольна, але і ў дуэце. Это язык музыки, язык тех эмоций, которые в музыке нами двигают. Они нас объединили, мы друг друга прекрасно поняли. Слухачы мелі магчымасць у гэты вечар атрымаць асалоду ад прафесіяналізму музыкантаў і шэдэўральных твораў.